Як пазнаёміцца з Беларуссю за 5 хвілін? Можна даведацца праз Google. Ён выдасць сухія факты пра сталіцу, тэрыторыю, насельніцтва і некалькі клішэ пра чыстыя вуліцы і бульбу. Але лепш запытацца ў саміх беларусаў і беларусак. Іх асабістыя гісторыі вытканыя з пахаў, смакаў і ўспамінаў. Гэта і ёсць сапраўдная Беларусь, што нас яднае і якой мы ганарымся. Знаёмцеся. Беларусь — гэта прырода. Беларуская прырода — гэта лясы, вазёры, рэкі, бяскрайнія палі. Мая асабістая беларуская прырода — это паход з бабуляй у Чарніцы, рэчка, у якой мы ў дзяцінстве купаліся, Лана называецца. І паход у сасновы лес у грыбы, якія я так і не навучылася знаходзіць. Для меня это болото, озера и лес, места, где можно сесть с удочкой в камышах и половить рыбу. А для мяне гэта азёры, азёры і азёры. Сіняе, блакітнае, прыгожае. Беларусь — гэта культура. Беларуская культура падобная на цыбулю. Ёсць нейкія самыя простыя, самыя вядомыя традыцыі, нейкія спевы, нейкія легенды. Аднак чым больш паглыбляешся ў гэту культуру, тым больш знаходзіш новага. Гэта Скарына і Філіпенка. Гэта Быкаў і Знак. Гэта Караткевіч і Горват, Станюта і Белахвосцік. Паланэз Агінскага і Народны альбом, Купалінка і Муры. Для меня это, в первую очередь, Короткевич и песняры Мулявина. Янка Купала, Якуб Колас і Васіль Быкаў. Гэта тое, чым мы дыхаем. Беларусь — гэта буйныя гарады і маленькія мястэчкі. У нас, у беларусаў, вельмі развіты лякальны патрыятызм. Для меня главное место — это то место, где я родился и где прошло мое детство. Это город Новолукомль Витебской области. Лучше Бреста нету места. Я дагэтуль мару жыць у Менску, хаця пажыла ўжо і ў Лондоне, і ў Маскве, і ў Варшаве, і ў Вільні. Для мяне гэта Сінкевічы, месца дзяцінства. А зараз яшчэ турма ў Жодзіна. Там мой муж. Я вельмі люблю Лепельшчыну, я вельмі люблю Альманшчыну, я вельмі люблю Таліханшчыну, гэта месцы, якія назаўсёды ў маім сэрцы. Беларусь — гэта смачная ежа. Мы, беларусы, любім паесці і любім паесці добра. Гэта ежа, якая дазваляе табе наесціся так, каб добра папрацаваць. Это картошка, сало, шкварочки с лучком пожаренные и драники. Гэта, канешне, у першую чаргу дранікі і багата-багата смятаны. Это разанкі з бабульнай печкі і тое, што зайчык прынёс з лесу. Мачанка з блінамі з печы, гэта піражкі панядзелак з духоўцы, гэта абавязкова халаднічок з варанай бульбай летам на нейкай тэрасе у кавярні. Беларусь — гэта людзі. Беларусы — гэта зняць абутак, каб устаць на лавачку. Гэта пра павагу да іншых. Каб раскрыцца беларусу, гэткаму маўкліваму, дзесьці недаверліваму чалавеку, трэба да яго знайсці падыход. Вось калі вы раскрыеце беларусу, вы ніколі не пашкадуеце. Беларускія людзі, яны часам могуць здавацца не самымі ветлівымі. Але ў душы гэта самыя цёплыя, самыя чулыя, самыя абсалютна салідарныя, бязмежна салідарныя людзі. І яны заўсёды дапамогуць таму, хто ў бедзе. Заўсёды. Але ў нашай аповедзі ёсць цень. Усе людзі, якія ўзялі ўдзел у гэтым відэа, былі змушаныя пакінуць Беларусь з-за палітычных рэпрэсій. Мы раскажам і пра іншую краіну, дзе больш за 30 гадоў утрымлівае ўладу дыктатарскі рэжым Лукашэнкі. Пераломным для Беларусі стаў 2020 год. Пасля прэзідэнцкіх выбараў сотні тысяч беларусаў і беларусак выйшлі на мірныя пратэсты. Рэжым жорстка падавіў іх і працягвае змаганне з іншадумствам. Штодзень адбываюцца арышты, а ў турмах проста зараз ва ўмовах катаванняў знаходзяцца больш за 1000 палітвязняў. Вялікая колькасць беларусаў і беларусак была змушана пакінуць свае дамы і эміграваць з-за пераследу. Мы раскіданыя па ўсім свеце, але Беларусь застаецца ў нашых сэрцах. І мы хочам, каб усе ведалі пра гэтую дзіўную краіну і пра той цяжкі перыяд, які яна праходзіць. Гэта тое, пра што нам баліць цяпер. Мне не хапае магчымасці рабіць сваю справу на роднай зямлі. Сейчас для меня самое важное, это чтобы в Беларуси все-таки пришел закон и порядок. А для меня больш за ўсё зараз баліць то, что у нас за рулём, за стырном Лукашенко, стаўленнік Расійскай імперыі, і мне вельмі баліць за палітзняволеных. Я просто хочу домой.